Ну ось, знайшов гэты рух. Прыгажунчык. Хорошы. І вось дзівіцеся, яшчэ аднаго знайшоў. Ой, гэты файнейшы. Клас. Гэты ўжо на раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць, сем. Вось гэта супер. Тут такая тэўшчар. Чэсна сказаць, мабыць, я ўжо з-пад гэтага аленя знаходзіў некалі, калісьці. Вельмі ён мне знаёмы. Я яго з-пад снегу даставаў. 100%, 100%. Ну што, ідзем далей вандраваць. Фух, сёння дзянёк сонечны. Сонейку свеціць, просто суперскі. Ну што, а мы ідзем далей.